Беларусь застаецца, ну, насамрэч, паводле Global Terrorism Index 26 года, этого года одной из самых бяспечных краін. Яна займае 93 месца, дзеляць яго з Азербайджанам. У нас ні тэрактаў не рэгіструюць, ні смерцяў ад тэрарызму і даволі доўгі час уже на працягу многіх гадоў. Але артыкул крымінальнага кодексу, акт тэрарызму, так ён называецца, выкарыстоўваецца ў Беларусі рэгулярна, і нават за красавік гэтага года, паводле звестак праваахоўнікаў, да тэрарыстычнай дзейнасці тэрыторыі Беларусі датычыцца 1447 чалавек. Тэрарыстычных арганізацый у Беларусі 484. Ну і тут зараз вы зараз у экстрэмісцкай праграме. Тут 3 чалавека. Аддзельная экстрэмістка, асобная, яшчэ адна экстрэмістка. Як гэта? Не, гэта цікава, як адбываецца, што краіна, у якой так шмат экстрэмістаў і тэрарыстаў, такая бяспечная. Но чаму? І чаму дзяржава, вось мы ўжо ўзгадывалі з Марынай, што масавых смяротных пакаранняў у Беларусі не назіраецца ўжо некалькі гадоў. Так, яны не дзеляцца інфармацыяй, але ўсё ж такі мы штосьці даведаліся, каб там масава тэрарыстаў расстрэльвалі. Вось скажыце, калі ласка, чаму дзяржава так мякка ставіцца да тэрарыстаў? Слухайте, ну давайте для справядлівасці, тут уже не абараняючы беларускую дзяржаву, але для справядлівасці скажем, што масавых расстрэлаў ніколі не было і пакаранняў, таму я маю на ўвазе зараз за гісторыю, канешне, незалежнай Беларусі, таму гэта ўвогуле такая вось мера даволі незвыклая для беларускага нават рэжыму. Канешне, былі там вось забойствы і гэтак далей, якія застаюцца нераскрытымі, частка з іх, да, і, канешне, хацелася б даведацца нарэшце, што там адбывалася, але ўсё ж таки мы не знаходзімся ў такой краіне, як Іран, там, дзе гэта абсалютна нармальная практыка людзей, якія выказваюць сваё меркаванне супраць рэжыму, вось так вот наўпрост проста прыгаворваць да смяротнага пакарання. Таму добра, што мы не там. Гэта не значыць, што сітуацыя у нас нейкая больш пазітыўная, чым ну, скажем, нам хацелася б, таму увогуле па еўрапейскіх мерках, па сусветных мерках Беларусь застаецца такой вось жорсткай аўтарытарнай краінай, у якой ёсць шмат іншых рэпрэсій, шмат іншых механізмаў. Ну, вось менавіта гэта прымяненне тэрарыстычных экстрэмісцкіх спісаў, яно даволі шкоднае. Яно даволі шкоднае ў тым сэнсе, што яно просто так не класіфікуецца як вось штосьці незаконнае, так? То бок ёсць закон, у межах закона людзей ўсё ж такі прызнаюць тэрарыстамі, экстрэмістамі, і ўжо тут становіцца складанасць іншага ўзроўня, так? То бок мы не можам проста сказаць, што это незаконна. Трэба даказаць, як бы, што гэта законна, але закон сам па сабе хібны, ён не створаны дзеля таго, каб змагацца з тэрарыстамі. Ну, я думаю, это як бы такі аргумент вельмі просты, але насамрэч гэта стварае даволі моцныя перашкоды вось на міжнародным узроўні для людзей, якія з гэтым сутыкаюцца, для людзей, якія падарожнічаюць, да? То бок зноў ж такі апынуцца ў такім спісе можа быць даволі такой вось непрыемнай рэчу, калі мы кажам пра вандроўкі ў не самыя там бяспечныя месцы, ці ў вандроўкі нейкія там, дзе ёсць сяброўскія стасункі з рэжымам, ці проста дамовы пра экстрадыцыю і гэтак далей. Ну, то бок можна трапіць у непрыемную сітуацыю проста праз тое, што беларускі рэжым больш хітра падыходзіць да гэтага, так? Замест таго, каб усіх наўпрост караць, вось ўсё ж такі спрабуе стварыць нейкую заканадаўчую шырму. І, ну, гэта такое адбываецца, в прынцыпе, не толькі ў Беларусі, канешне, яно адбываецца і ў Расіі. Для справядлівасці таксама ў Іране тое ж самае адбываецца, то бок суды пра смяротнае пакаранне выносяць прысуды пра смяротнае пакаранне, таксама выносяць суды, то бок без гэтага немагчыма. Таму тут такая вось штука проста, што беларускі рэжым больш хітра да гэтага падыходзіць, але зноў ж такі не таму, што яны такія разумныя, рацыянальныя, а проста таму, што гэта ў аўтарытарных рэжымаў таксама прынята. Дык а хто, прабачце, дык а хто тады, давайте адкажам на пытанне наша. Зараз я яшчэ пра гэты рэйтынг хачу дакладніць. Ці правільна я разумею, што эксперты гэтага рэйтынгу, яны, ну, нешта разумеюць пра беларускі рэжым, яны разумеюць асаблівасці гэтага рэжыму і таму не звяртаюць увагу на колькасць гэтых экстрэмістаў і тэрарыстаў. Потому што калі б яны звярталі, мы былі першымі.
Канешне, тут ёсць разуменне проста сітуацыі, так, канешне, як у сітуацыі, калі закон трактуецца нармальна, сітуацыі, калі ёсць неправільнае талкаванне закона, калі у нас ёсць проста неправільнае скажонае прымяненне гэтага закона, і вось гэта стыгматызацыя людзей экстрэмістамі, тэрарыстамі, яна, канешне, людзі разумеюць, эксперты, якія працуюць з падобнымі рэйтынгамі, што трэба тут да гэтага ставіцца таксама асцярожна, калі гэта тычыцца рэжымаў, якія вось інструменталізуюць такія заканадаўствы. І я ўпэўнена, што там, дарэчы, падобная сітуацыя будзе з нейкімі іншымі аўтарытарнымі краінамі. Магчыма, дарэчы, не з Расіі, таму што там рэальна вось выпадкі такія маленькіх тэрарыстычных нападкаў, наколькі мне вядома, ці выпадкаў здараюцца у межах як бы класічнага разумення тэрарызму, так? Таму, у прынцыпе, тут гэта не Расія, але дакладна ёсць іншыя краіны, у якіх можна параўнаць, да, Беларусь. То бок у нас рэальнага тэрарызму мала, але вось па спісах у нас не паўкраіны, але частка, канешне, такая значная бачных палітычных і медыйных людзей ўсё ж такі там знаходзіцца. І это небяспечна, зноў ж такі, на міжнароднай арэне. І чаму гэта патрэбна рэжыму? Таму што трэба гэтых людзей паставіць у нейкую класіфікацыю, так? Ты не можаш проста іх класіфікаваць як нашы апаненты і ўсё, гэта кепска. Трэба стварыць такую карцінку, якая будзе упэўніваць іншых людзей, якія, можа быць, будуць баяцца проста стасавацца з гэтымі асобамі. Трэба іх упэўніць у тым, што гэта небяспечныя людзі, гэта людзі, якія там вось нейкім чынам супраць дзяржавы, там ворагі народа і так далей. Таму гэта бадай што адзіны такі легальны механізм, які ёсць у беларускага рэжыму, хаця зноў жа такі ён не павінен працаваць. Тое ж самае, што вось на людзей там навязваюць нейкія, проста фальшывыя абвінавачванні там пра эканамічныя розныя пытанні, пра там карупцыі і так далей, сажаюць тых, хто ўжо чыноўнікаў, напрыклад, да, ці там нейкіх людзей, якія кіруюць вялікімі прадпрыемствамі, іх сажаюць у турмы. Звычайна гэта, канешне, лягчэй прывязаць да карупцыі, да нейкіх такіх справаў. У выпадку тэрарыстаў, да, палітычных актывістаў, тут, канешне, зусім іншая рэч, можа быць, складаней да карупцыі прывязваць. Вось прыходзяцца новыя механізмы нейкія, больш такія жорсткія, таксама класіфікацыі і катэгорыі прыдумваць. Так, хто у дадзеным выпадку, прабачце, дарэчы, Расія у гэтым індексе, ведаеце, наверху, там, на 17-м. Ось, это так, дарэчы. Хто ў дадзеным выпадку, як бы вы адказалі на гэтае пытанне, як доктарка паліталогіі, хто ў Беларусі сапраўдны тэрарыст? Давайте, бандит. У нас была пытанка ў чаце сёння. Падкажам, на што ў наш... Першае, ніякіх правакацыяў. Нет, пра што прагаласавалі ўжо нашы гледачы. Это ўсе, кого государство признало. 4%. Не, так чаму не? Чаму? Это Лукашенко и компания, тому им не до закона. 76%. А где террористические акты? Где террористические акты? Какие вообще бандиты в Беларуси? И у нас террористы вегетарианцы. Вот 4. Калі ласка, як бы вы отказали на это питание? Кто бандит? Мне падаецца, недастаткова варыянтаў падкінулі, там трэба было запытаць пра мігрантаў, я ўжо кажу, можа быць, не пра пакістанцаў, да, гэта ўжо як бы былы год, але пра мігрантаў трэба запытваць. Дарэчы, Пакістан на першым месцы у Global Terrorist Index. Так, гэта мае як бы свае тлумачэнні, канешне, тут не дзіўна, насамрэч. Вось, і трэба было запытаць пра пакістанцаў, трэба было запытаць пра якія там сёння выкарыстоўваюцца назвы прабеглых абавязкова, да? Это таксама прапусцілі, хто там, нейкіх медыйных асобаў. Тиктокеры ёсць таксама тэрарысты, вось таксама адпаведна. Там, што ў нас нядаўна з тиктокам цікавага было, там учора, калі бачылі, наша Ніва пераказала там даследаванне, якое Let's Data зрабіла пра тое, як боты працуюць у TikTok. Так. 30 секунд патрабуецца. Не значыць, што у нас з'явіцца TikTok тэрарыста, але гэта дакладна значыць, што дзяржава звяртае ўвагу на тое, што
ўсё ж такі там ёсць нейкі патэнцыял да выказвання свайго Да палітычнага жыцця, давайте меркавання. так, да жыцця. Для жыцця, конечно, для нармальнага такога жывога жыцця. І таму, канешне, там таксама актывізуюцца зараз боты рознага кшталту, які падтрымліваюць рэжымы, не падтрымліваюць ці нападаюць наадварот на дэмакратычных там спікераў ці такіх вось незалежных. Таму на TikTok тэрарысты таксама, я думаю, што чакаюць нас у вельмі хуткім часе. Все магчыма, все магчыма. Ну, а насамрэч, калі без жартаў? Ну, давайте адкажу на ваше пытанне. Ну, как бы, калі мы глядзім на заканадаўчае тлумачэнне вось тэрміна тэрарызму, можна паглядзець таксама на міжнароднае разуменне. Так, ёсць же там міжнародныя паняткі тэрарызму, і яны, там вось у еўразвязе ёсць свой панятак, наколькі мне вядома, яшчэ у ОАН ёсць, можа быць, я тут памыляюся, але дакладна ёсць у еўразвязаным свой панятак тэрарызму, і гэта ўсё ж такі зусім нават не пра беларускія ўлады. Вось таму, канешне, яны нарабілі справаў, і яны, канешне ж, павінны быць перад судом і гэтак далей, але, напэўна, это ўсё ж такі не класіфікуецца як тэрарызм. А прабачце, можна я удакладню? Вось я зараз запытала, ну як гэта не самыя адукаваныя людзі, жартую. У чат GPT запытала, што такое тэрарызм? І ён мне адказвае. Тэрарызм – гэта выкарыстанне гвалту, пагрозаў гвалту ці запалохвання, каб дамагчыся палітычных, ідэалагічных, рэлігійных ці іншых грамадскіх мэт. Ну ці гэта не беларускі рэжым? Ну, слухайце, калі расцягваць гэтую інтэрпрэтацыю, ну, канешне, напэўна, можна. Да? Ўсё ж такі там же ёсць і спробы тэрарызму, і ну, там звычайна класіфікуецца на спробу здзейсніць нейкі акт, а ёсць рэальны акт. Таму тут, наколькі мне это прадстаўляецца, канешне, беларускі рэжым яшчэ не там. Вось, ці ўжо не там, не ведаю, як тут правільна сказаць, канешне, там ёсць і забойцы і гэтак далей, але я думаю, што вось такі масавы тэрор — это таксама метафора, которую мы чулі не раз у дачыненні да таго, што робіць беларускі рэжым. Я думаю, што гэта такая вось нармальная эмацыйная інтэрпрэтацыя. Людзям хочацца ўсё ж такі неяк это падкрэсліць, неяк патлумачыць маштаб гэтай сітуацыі, таму што проста там масавыя рэпрэсіі, гэта, можа быць, нават не ахоплівае ўсе як-то дамены, усе аспекты таго, што робіць сёння рэжым. Ну, напэўна, ўсё ж такі гэта яшчэ не тэрарыстычны рэжым. Да. Можна са мной, канечне, паспрачацца, асабліва вось, ну, яшчэ раз, калі ласка. Ну, гэта, слухай, гэта чат GPT ўсё ж такі. Тэрарызм – гэта выкарыстанне гвалту, пагрозаў гвалту ці запалохвання, каб дамагчыся палітычных, ідэалагічных, рэлігійных ці іншых грамадскіх мэт. Чорная кніга Беларусі. Палохалі міліцыянтаў, палохалі. Гвалтавалі. Выкарыстоўвалі гвалт і палохалі, каб змяніць палітычны рэжым. Тэрарысты, экстрэмісты, вуаля. Все толкаванне. Рэльсавыя партызаны? Калі ласка. Што не так? Не, насамрэч, вельмі сур'ёзная размова, таму што я б хацеў бы запытаць, ці не дэвальвуе ўлада само паняцце тэрарызму, калі яны штампуюць вось так, ты, давай, ты, экстрэмі, нармальна. Што ты там, шкарпэткі? Абсалютна, гэта вельмі шкодна. А да чаго это можа? Чаму это шкодна? Уявіце сабе, што вось у нас заўтра з'яўляецца рэальная пагроза, да, нейкая вось тэрарыстычная, і людзі ўжо настолькі звыкліся да гэтага панятку, што вось спачатку мы казалі пра гэта як нейкую жахлівую стыгму, потым мы ставілі проста гэта слова ў двукосе, потым мы нават перасталі ставіць это слова ў двукосе і жартаваць у розных YouTube-праграмах: я тэрарыст, я экстрэміст, ля-ля-ля. То бок гэта даволі небяспечная рэч, да? І мы да гэтага звыкаецца з гэтым грамадствам. Канешне, не ўсё грамадства Беларусі. Ну, мы разумеем, што большасць людзей, які знаходзяцца ўнутры краіны, канешне, адключаюцца ад гэтых тэмаў, стараюцца пра гэта не думаць, не зважаць на гэта ўвагу. Вось, і таму, канешне, гэта будзе небяспечна, так? Калі у нейкі момант рэальна будзе нейкая пагроза, то бок у людзей ўжо проста ёсць нейкі бар'ер, нейкая вось імунітэт да разумення гэтага тэрміну, да ўспрыняцця слова тэрарызм ці экстрэмізм як нешта
не вельмі сур'ёзнае, нешта... Некая такая талерантнасць нават да гэтай рыторыкі, так? Талерантнасць да рыторыкі, якая ўсё ж такі жахлівая. Глядзі, прыходзіць гэта як усіх, давайте паглядзім крыху з іншага пункту. Гэта як усіх, давайте абвесцім педафіламі. Ну вось. І мы пачалі жартаваць з гэтага. О, я педафіл. Вітанне, педафіл. Яно так і працуе, яно прыжываецца. Все так прыжываецца словы, прыжываецца стыгмы. Гэта жахліва, да. Конечно, калі вы кажаце, што вось, ну, памятаеце, тое сам было там з беглымі, са змагарамі і гэтак далей. Зноў жа такі, это ўсё пачыналася як быццам бы крыўдлівая такая абраза ці стыгма ў бок людзей, якія выказвалі пазіцыю адрозную ад рэжыму Лукашэнкі. І сёння гэта ўжо вось такі жарт між сабойчык, нам не патрэбныя нават адсылкі да нейкіх артыкулаў, дзе нас называюць змагарамі там ці беглымі, мы паміж сабой такімі словамі размаўляем. І гэта, канешне, ну, не абавязкова штосьці такое страшнае, з чым нельга змагацца ў будучыні, да чаго мы так ужо прывыклі, што вось будзем так заўжды сябе называць, але ўсё роўна гэта стварае пэўную такую вось спіраль прывыкання да гэтай рыторыкі, спіраль прыняцця, што ли, гэтай сітуацыі і гэтай стыгмы на сябе самастойна. А потым, вось, калі вам трэба патлумачыць вашым, вось мне бывае, трэба патлумачыць маім шведскім калегам ці сябрам, што значыць, што я тэрарыстка, што значыць, што я экстрэмістка. Ну вось тады ствараецца такі бар'ер, калі твой жарт як бы не считваецца ў пэўных кантэкстах. Я тады ўзрываюся ад злосці. А хто гэта робіць? Хто гэтым займаецца? Ці не беларускі рэжым займаецца дэвальвацыяй тэрору? Можа, гэта трэба ўладам у першую чаргу? Таму што калі дэвальвуецца такое слова тэрарызм, тэрмін тэрарызм ввогуле, так ну і іх тэрор уже не тэрор. І ўсё, што яны рабілі, таксама жартачкі. Я не думаю, што яны наўмысна дэвальвуюць вось панятак тэрарызму ці спрабуюць яго неяк змякчыць. Я думаю, проста гэта пра то, што мы казалі ў пачатку, што для іх патрэбен ім нейкі легальны заканадаўчы інструмент, куды вось яны могуць паставіць завочна ўсіх людзей, которые там не сядзяць у Беларусі, прызнаваць, паставіць на іх вось гэтыя стыгмы і паставіць у адзін шэраг умоўны, да, у лічбавым сэнсе, канешне, большасць таму, што знаходзіцца не ўнутры краіны. І ну, вось гэта проста інструмент таго, каб паказаць, хто тут ворагі народа. От калі зойдзеш на такі-то сайт, там спампуеш такі-то спіс, там вось яны все пералічаныя. Самыя страшныя вось гэтыя ворагі вялікай беларускай улады. Таму тут, канешне, Я думаю, мне падаецца, можна тут з іншага крыху боку, ці, Марин, ты з гэтага боку заходзіла, я не зразумеў, што яны маюць мэтай дэвальваваць гэтае паняцце улады, не такія дурныя, таму што на тле, калі так, усе іх злачынства, ну яны таксама будуць дэвальваваныя. Мы дыктатура, і ўсё. А мы дыктатура з экстрэмістамі змагаемся. Вы такія, і мы такія, ўсё. Слухайце, ну, я разумею, пра што вы кажаце. Я проста не думаю, што ў беларускіх уладаў ёсць час так глыбока і далёка рэфлексаваць і прадумваць свае крокі. Я думаю, што зноў ж такі гэта выкарыстоўваецца як інструмент рэпрэсій. І я не думаю, што беларускаму рэжыму яшчэ як бы увогуле важна думаць ці ведаць, што людзі нейкім чынам вось нармальна ставяцца да рэпрэсій. Яны ўжо зразумелі, што людзям это не падабаецца. Яны ўжо зразумелі, што людзі не пагаджаюцца з рэпрэсіямі, будуць цярпець, таму што страшна, але ну вось як бы можа быць не будуць пратэставаць, але людзям это не падабаецца. Гэта як бы бачна і па розных сацыяльных пытаннях. І ну, я думаю, па рэакцыі па міграцыі, па адтоку насельніцтва таксама зразумела і бачна. То бок людзям это не падабаецца, але ну, я не думаю, што рэжыму іх гэта неяк непакоіць, так, што людзям не падабаецца. Я думаю, яны ўжо даўно забылі пра свой імідж у сэнсе унутраны ў такім сэнсе. Хутчэй за ўсё ёсць мэты там вось трымаць палітычныя эліты неяк вось у кансэнсусе, да, і пытанне вайны на гэтым фоне з'яўляецца нашмат больш сур'ёзным, так, то бок трэба зараз тлумачыць народу, чаму вось такая падтрымка ідзе ў бок расійскай агрэсіі супраць Украіны, чаму рэжым вырашае дапамагаць, чаму
дзеці, якія ідуць у армію, ці там маладыя хлопцы, якія ідуць у армію, зараз павінны ехаць на нейкія незразумелыя вучэнні, у іх адбіраюць тэлефоны, нельга распавядаць, што там адбываецца, іх заставляюць рабіць розныя рэчы, на якія яны не пагаджаліся, вось як проста тыя, хто ідзе на тэрміновую службу. Гэта ўсё нашмат больш сур'ёзнае пытанне, з якім беларускаму рэжыму трэба працаваць і з якім яны, хутчэй за ўсё, іміджава працуюць. Ну, мне як мінімум збоку так зараз падаецца, але я думаю, што вось рэпрэсіі, прыняццё гэтай сітуацыі, яно ўжо адбылося, яны не сканчаюцца, і у людзей ўжо ёсць не толькі імунітэт, але таксама разуменне таго, што окей, гэта неправільна, але мы гэта, ну, вось мы павінны дачакацца, пакуль гэта скончыцца, да? Таму што абмежаваныя проста дзеянні людзі ўнутры краіны нічога з гэтым не зробяць. І ў гэтым сэнсе я не думаю, што вось тут адбываецца нейкая такая гульня ў доўгую, што вось мы зараз всех называм тэрарыстамі, проста каб потым працягваць свой бясконцы тэрор, і каб нас ніхто не называў тэрарыстамі. Я думаю, што гэта занадта складаная схема, і як бы патрабуе рэсурсаў, думання, на якое ў беларускага рэжыму проста няма часу. Атрымліваецца ўсё ж такі тады, што не толькі беларускі рэжым можа, ну, не крыху, але ж дэвальвуе гэты тэрмін, але ж мы самі часам, таму што вось калі, напрыклад, прызналі маю асабістую інстаграм-старонку экстрэмісткай, мяне шмат хто віншаваў з гэтым. Калі прызналі жаночае шоу экстрэмісцкім шмат гадоў назад, таксама віншавалі. І так робяць многія вось па гэты бок мяжы. Ці вось гэта не дэвальвацыя, ці мы самі не дэвальвуем гэтыя тэрміны, гэтае паняцце? І як, на ваш погляд, трэба рэагаваць на, ну, вось прызначэнне экстрэмістам нейкага праекта? Слухайце, абсалютна. Я думаю, што гэта вось то, пра што мы пачалі казаць, што это рытарычна, как бы вось гэтыя гульні і приколы, яны ператвараюцца насамрэч у прыняццё вось гэтай сітуацыі, у прыняццё гэтага статусу, а часам для людзей, якія стаюцца ахвярамі вось прызнання і такой стыгматызацыі, гэта не проста навіна, гэта не проста я за мяжой, і вось мяне нейкім чынам там рэжым кудысьці змясціў, і вось зараз можна жартаваць. Часам для гэтых людзей гэта рэальныя наступствы, звязаныя з маёмасцю, звязаныя з вопшукамі, з прыходамі, візітамі да сваякоў, звязаныя з канкрэтнымі і рэальнымі пагрозамі, якія могуць здарацца не ў бок усіх, але ўсё ж такі. Зноў жа такі, тут вельмі ўсё гэта персанальна залежыць ад таго, што ў вас ёсць дома, да, на зямлі, што засталося ў Беларусі, якая у вас маёмасць, якія ў вас там сваякі і гэтак далей, але гэта, канешне, ўсё небяспечна. Таму ў першую чаргу, вось калі вы запытаеце мяне, што рабіць, я думаю, ну, трэба, па-першае, запытацца у чалавека, як справы, сказаць, што вам шкада. Ну і, канешне, ўжо потом можна падумаць пра нейкія жарты, калі чалавеку камфортна, калі чалавек сам вось пра гэта лёгка распавядае і жартуе. Для многіх людзей это реальная пагроза, это реальная сітуацыя, і это реальнае абмежаванне. У тым ліку вось нават за мяжой, нават калі няма маёмасці і сваякоў, это ўсё роўна складаная сітуацыя з мяжой, з пераездамі, з планаваннем вось мапы, вось што там гарыць жоўценькім, што гарыць чырвоненькім, куды можна паехаць, куды нельга паехаць. Гэта ўсё даволі сур'ёзныя пытанні, якія, канешне, да іх можна прывыкнуць. Канешне, гэта не тэрмін у беларускай турме, але гэта не такое салодкае жыццё, не тое, што калі цябе прызнаюць тэрарыстам, тут ёсць адразу актывуецца нейкая сістэма, не ведаю, медыйнай падтрымкі, ці там не медыйнай падтрымкі, там фінансавай падтрымкі, я не ведаю, то бок у чалавека не змяняецца ў лепшы бок жыццё, гэта дакладна. Вось, ну, можа быць, камусьці там да заяўкі на вось там бежанства это дапамагае, але глобальна, канешне, такая сітуацыя, я думаю, тут проста трэба чутліва да яе ставіцца, трэба акуратна ставіцца да людзей, і калі вам дазваляе ўжо сітуацыю, можна пажартаваць. Ну, я ўжо на сённяшні момант жартую, таму што я прыняла эту сітуацыю ўжо колькі год, але не ўсім камфортна так. Слухайце, але ж улады, ну, яны ж разлічваюць пабачыць гэты боль, як мы тут будзем усе там рыдаць, калі нас прызнаюць тэрарыстамі, экстрэмістамі, гэта ж іх жаданне пагоршыць наша жыццё і нават наш настрой. Так як нам рэагаваць на гэта? Падыгрываць ім, страдаць ад гэтага ўсяго? Ці смяяцца ім твар, казаць, ну,
І што вы мне зробіце, вось, экстрэміст? Это, Як ваш ну, погляд? думаю, что тут зноў ж таки мы не ўправе тут вырашаць за ўсіх людзей. У людзей ёсць свая рэакцыя, свае як бы межы, у якіх можна вось мы не ўсе павінны быць змагарамі, да? Хтосьці выбірае быць такімі, але не ўсе людзі ў спісах тэрарыстаў хочуць вось бясконца да канца жыцця змагацца і вось казаць, што вось гэты вось тытул для мяне зараз гэта напамін пра тое, што я маю рацыю ўвесь гэты час і мне варта працягваць, і я вось зараз буду далей змагацца. Для кагосьці так, для кагосьці гэта пацверджанне пэўнай праваты, вось пэўнай, напэўна, такой упэўненасці у тым, што ты на правільным шляху, але я думаю, што далёка не для ўсіх, і это абсалютна нармальна. Ну, я думаю, нават публічна расстраивацца. Тым больш, што з якіх пор нам важна, што думае рэжым. Ну, у сэнсе, рэжым думае, што вось што мы все ворагі народа і гэтак далей, што мы павінны быць у турмах, но мы ж не пагаджаемся з гэтым меркаваннем. Таму калі нам кажуць, што мы там слабакі і вось наше змаганне нейкае агульнае, не ведаю, супольнае скончыцца таму, што вось нас прызналі тэрарыстамі, ну окей, хай кажуць, то бок калі гэта нейкае мерыла, але я не думаю, што для большасці людзей, якія ёсць у гэтых спісах, меркаванне рэжыма з'яўляецца мерілам, альбо там з'яўленне ў жолтых слівах таксама з'яўляецца нейкім сігналам там вось да таго, што пра цябе кепска думаюць прапагандысты. Ну, то бок гэта я не думаю, што важна. Важно і непрыемна. Ну, непрыемна, я згодна. Калі цябе там кожны дзень, дык ты ўжо і звыкаешся з тым. А я ж ведаю людзей, якіх там дзесьці па касательнай. Ой, это трагедыя на тыдзень. Ну, ладно. Ну, таксама ёсць такія выпадкі, што бываюць людзей узгадаюць проста вось нейкую скосную, уже там пачынаецца, конечно, драма. Але таксама тут хто мы такія, каб пасуджаць. Ну, я думаю, што трэба ставіцца акуратна да вось гэтых пачуццяў, это нармальна. Ну, я думаю, што многія журналісты перадачы, вось як і вашы, таксама звыкліся да таго, што там ужо рыхтуецца ў іх расклад, рыхтуюцца, вырезаюць кавалачкі, публікуюць і пішуць розныя гадасці. Пра нас. Іх гэта праца, не забывайце. Гэта іх праца, за якую яны атрымліваюць грошы. Гэта таксама важны момант. Добра, дзякую вам, Леся, за размову. І, падаецца, некаторыя такія сэнсы мы... Гэта трэба прагаворваць яшчэ раз, каб гэта не было нормай нашай беларускай нормай. Колькасць тэрарызму увогуле і так далей. І хто павінны ў гэтым таксама вельмі важна прагаварыць. Дзякуй. Дзякуй за ваш час. Да сустрэчы ў этэры.